Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Вельмі прыемна, што вы вырашылі правесці сённяшнюю летнюю раніцу разом з намі. Абяцаем, вы не пашкадуеце. Мы настрою сіму знімем. І цікавымі фактамі здзівім. Пагадзіцеся, Лесік заўсёды знаходзіць штосьці незвычайнае. Лесік. О, а сёння здзіўляць усіх пачну я. Ого! Здорово, Кася! О, а ты думаў, што адзін такі ты разумны? Кася, мы ведаем, што і ты ў нас разумніца. А яшчэ прыгажуня. І скромніца. О, а чаго скромнічаць, калі ўсё гэта праўда? Кася, ты абяцаў нас здзівіць. І зраблю гэта з задавальненнем. Толькі спачатку адгадайце загадку. Паспрабуем. Сябры, слухаем уважліва загадку Касі і шукаем адказ. А так, ён на сподаршку ляжаў, як астыў, дык пабяжаў. Лесе ён звяроў сустрэў, ім ён песеньку прапеў. Потым трапіў на зубок круглы пульхны. Колобок! Цудоўная загадка, Кася. Мы з гледачамі правільна адказалі? Ты загадала колобка, Кася? Сапраўды, загадка была пра калабка, але круглай і пульхнай можна назваць яшчэ адну істоту. Казачную? Не-а, сапраўдную жывёлу. Ого! Кася, што за цікавую жывёлу ты адшукала? Раскажы пра яе, калі ласка, падрабязней. Добра. 1, 2, 3, 4, 5. Пачынаю ўсіх здзіўляць! Ой, хто гэта? Такі мілы, сапраўды пульхны і рознакаляровы. Не сустракаліся з такім прыгажуном. А гэта кун-кун, свінка, якая жыве ў Новай Зеландыі. Кун-кун – смешная назва. О, у перакладзе з мовы маары кун-кун перакладаецца як круглы, пульхны. Гэтай жывёле такое імя вельмі падыходзіць. Цікава, адкуль у Новай Зеландыі з'явіліся свінкі? Так і думала, Лесік, што ты будзеш задаваць складаныя пытанні. І падрыхтавалася. Малайчына, Кася, расказвай. Еўрапейскія вандроўнікі яшчэ ў 15 стагоддзі завезлі свіней у Новую Зеландыю. Зразумела. А мясцовыя жыхары вывелі са звыклых нам свінак гэтых прыгажуноў. Менавіта. Кун-куны атрымаліся невысокімі, усяго да 80 сантыметраў, а ў даўжыню да 90, а важыць могуць да 100 кілаграмаў. Ого, свінак дакладна нельга назваць худзенькімі. А яшчэ ў іх кароценькія ножкі і пухнатая поўсць, што толькі дадае аб'ёму. Відавочна, чаму гэтых свінак называюць кун-кунамі. Яны сапраўды вельмі пульхныя, амаль круглыя. А якія яны па характары? Ой, цудоўныя, памяркоўныя, кемлівыя, прыязныя, дапытлівыя, а яшчэ зусім непераборлівыя. Значыць, іх лёгка пракарміць? Так, свінкі любяць і гародніну, і садавіну, і злакавыя расліны. Асабліва кун-кунам падабаецца свежая зеляніна, таму іх пажадана выводзіць на пашы. Такімі характарыстыкамі гэтых свінак можна трымаць у якасці хатніх гадаванцаў. Што з задавальненнем людзі і робяць. Так што, калі вы сустрэнеце на выгуле чалавека не з сабакам, а са свінкай, ведайце, гэта кун-кун. Цудоўных жывёл ты адшукала, Кася. Дзякуй. Я пра такіх дагэтуль не чуў. Вось так. Я малайчына, таму зараз магу загадаць жаданне. Справядліва, загадвай. Не хвалюйся, Лесік, маё жаданне будзе для ўсіх. Уключы нам зараз цікавы ранішні мультфільм. З задавальненнем. Сябры, а ці ведаеце вы, хто такая аўсянка? Лесік, ну ты смешны. Аўсянка – вельмі смачная каша. Я сёння якраз ёй паснедала. Кася, але Лесік пытаецца не што такое аўсянка, а хто такая? Ой, зусім наш разумнік завучыўся. Адушаўлёныя прадметы з недушаўлёнымі блытае. Нічога я не блытаю. Аўсянка не толькі злак, а яшчэ невялікая, але вельмі цікавая птушка. Лесік, ты не жартуеш? Ніколечкі. І гэтую птушку можна сустрэць у нас у Беларусі? Можна, прычым аўсянка зусім не палахлівая. Трымаецца яна даволі адкрыта.
Лесік, пазнаём нас, калі ласка, з гэтай храбрай птушкай бліжэй. Ой, якія прыгажуні, такія яркія. Ой, шкада, што раней я гэтых птушак не бачыла. Зато я дакладна чула, Кася. Голас аўсянкі раздаецца амаль паўсюль з ранняй вясны да сярэдзіны лета. А, сапраўды, такія спевы я чула, вельмі музычныя. Правильно прыкмеціла, Кася. Аўсянкі таленавітыя спевакі. Кажуць нават, што тэму 5-й сімфоніі кампазітар Бетховен падслухаў менавіта ў аўсянкі. Ого, вось дык птушкі. Спяваюць толькі самцы. І за дзень могуць выканаць цэлых 300 мелодый. Неверагодна! Ха, сапраўдны канцэрт. Лесік, а чаму птушкі называюцца аўсянкамі? Назва пайшла ад іх любімай ежы – аўса. Раней, да вынаходства аўтамабіляў, транспарт быў конны. Кармілі коней аўсом. А, цяпер зразумела. Птушкі высветлілі, што побач з коньмі заўсёды дастаткова ежы і сталі часта прылетаць, каб паласавацца зернем. Людзі прыкмецілі гэта, і птушкі атрымалі сваю назву. Усё так і было. Лесік, а дзе любяць сяліцца аўсянкі? Дзе іх можна часцей сустрэць? На ўзлесках, палянах з маладым параснікам, уздоўж чыгунак і шашы. Зімой птушкі перабіраюцца бліжэй да населеных пунктаў, туды, дзе лягчэй пракарміцца. Разумныя, прыгожыя і таленавітыя птушкі. Дзякуй за канцэрт, аўсянкі. Мы атрымалі сапраўдную асалоду. Лесік, дзякуй за цікавае знаёмства. Якія цудоўныя птушкі жывуць у нас у Беларусі. Ой, добра, што лета амаль толькі пачалося. Трэба абавязкова пачуць аўсянак. Чаму не? Толькі прыйдзецца рана ўстаць, Кася. Самыя прыгожыя спевы гэтых птушак на досвідку. О, знайшоў чым палохаць, Лесік. Я кожны дзень вяду ранішнюю праграму. І, між іншым, раблю гэта выдатна. Ніколі не забываюся, калі час уключаць чарговы мульцік. Кася, Кася. Уключай мультфільм, кажу. Сябры, у мяне да вас пытанне. Ці верыце вы, што чалавек, якому усміхаюцца, абавязкова усміхнецца ў адказ? Проста не зможа ўтрымацца. Я ў гэта веру і правярала не адзін раз. Правіла дакладна працуе. Лесік, на гэты раз ты задаў вельмі простае пытанне. Мы ж нашым гледачам заўсёды так і кажам: усміхніцеся, і вам у адказ падораць шчырую усмешку. Малайцы, правільна адказалі. Але ў гэтай перадачы усмешак ёсць навуковая выснова. Навуковая? Так, калі людзі усміхаюцца ў адказ, гэта называецца эмацыйная эмпатыя. Лесік, гучыць вельмі складана. Прасцей кажучы, Кася, гэта суперажыванне. Калі мы усміхаемся, дзелімся сваім добрым настроем. Вось такая цікавая псіхалагічная асаблівасць. Лесік, а давай мы з нашымі гледачамі зараз наладзім гэтую, як яе, эмацыянальную эмпатыю. Прапануеш усміхнуцца? Ну так. Вось бачыце, працуе. Гледачы усміхаюцца ў адказ. А каб замацаваць добры настрой, давайте паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Лесік, уключай. А зараз? Трэба развітвацца. Як ужо? Не расстройвайся, Кася. Добры ранак заканчваецца, але дзень толькі пачынаецца. Сапраўды, наперадзе нас чакае цудоўны вольны летні дзянёк. Сябры, правядзіце яго карысна. Цікава. І самае галоўнае, весела. А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку у нашым добраранку.